Пестунь, неведомый айчинный автор. Но перед тем, как начать это видео, ребята, меня зовут Кристина. Вы находитесь на самом потрясающем канале, который называется Novel Witcher. А самый потрясающий канал, потому что здесь есть абсолютно вся школьная программа за 5-11 классы по русской и белорусской литературах. Поэтому подписываемся, чтобы не потерять. Пишем комментарии, я их печатаю. Люблю, целую, мы начинаем. У далекім мінулым, аб якім ужо і дзяды не памятаюць, будучая пестунь быццам была лясным. Усяго 2 двары за стенкам. Ворнай зямлі тут амаль няма. Зато ў лукавіне няхутка з пясчанымі плёсамі свіслачы багата было рыбы. А ў векавым бары шмат якога звяр'я. Сюды, у гэтыя цудоўныя запаведныя мясціны, дзе можна паляваць і рыбачыць, і наязджалі розныя паны, каб адпачыць і пазабаўляцца. Яны звычайна былі ў гуморы, не паспявалі паказаць свой сапраўдны нораў і таму здаваліся засценкаўцам, што слугавалі ім, і асабліва сялянам суседніх вёсак, якія штодня гнулі спіну на свайго пана. Добрымі. Вось тыя суседзі, якія зайздросцілі засценкаўцам за больш-менш ніштаватае жыццё і празвалі іх пестунамі. Пазней гэтая мянушка і перайшла на назву засценка. Знайшлі аднойчы парабкі на ўзлеску ложавішча з 3 малымі ваўчанятамі. Толькі чапаць іх не сталі, бо ведалі, што разлуюць дарослых ваўкоў, паклічуць бяду на скаціну. Ваўкі-бацькі шчулі людзей, але ложавішча не пакінулі. Мірнае суседства працягвалася, авечкі і гусі па-ранейшаму пасвіліся на выгане. Аднак у хуткім часе самі ж парабкі і распудзілі драпежнікаў. Пачалі яны, ды яшчэ з сабакамі, ледзь не кожны дзень хадзіць да тых ваўчанят. Ваўкі нарэшце не вытрымалі і аднойчы ноччу сышлі з 2 ваўчанятамі невядома куды. Аднаго малога бацькі пакінулі, відаць, не змаглі, а мо і не паспелі забраць з сабой. Засталося малое ваўчанё ў старым ложавішчы сіратой. 2 дні, забіўшыся у кут, моўчкі трывала, а на 3, калі зусім прагаладаліся, завыла на ўвесь лес. Сабраліся парабкі каля ложавішча, не ведаючы, што рабіць. Забіць ваўчанё бацькі абавязкова пачнуць помсціць. Забраць у вёску таксама небяспечна. Бацькі зноў-такі ўзлуюцца. Так пад галодны енк малога і вярнуліся хлопцу дадому. А неўзабаве сціхла тое ваўчанё, як толькі ўзышло сонца. Пайшлі парабкі да ложавішча, каб даведацца, што з малым. Спыніліся ў кустах і бачаць. На вытаптанай каля ложавішча прагаліне ляжаць кавалкі перажованага мяса, а побач, соладка пасопваючы, спіць ваўчанё. Спачатку падумалі, што гэта маці-ваўчыца не вытрымала і прынесла галоднаму дзіцяці паесці. Але раптам адзін з іх убачыў за густой ялінай вялізнага мацёрага ваўка, што не зводзіў з людзей пільнага вока. Прыгледзеліся, ажно гэта зусім стары воўк. Сівая поўсць касмыкамі тырчыць, рэбры вытыркаюцца, вочы слязяцца. І зразумелі хлопцы, што прыцёгся сюда стары на покліч малога, пакарміў згаладалае перапалоханае ваўчанё. Усё лета ахоўваў ён падкідыша, карміў, пеставаў малога, а неўзабаве і забраў яго з сабой. Ну а калі людзі, якія добра памяталі, як стары воўк пеставаў кінутае ваўчанё, пачалі будавацца непадалёку ад былога ложавішча, то і парашылі назваць вёску Пестунь. Итак, ребята, всем спасибо за просмотр. Напоминаю, что были на канале Novel Witcher. Мне будет очень приятно, если вы поддержите мой канал, а также поддержите меня в других социальных сетях. Ссылочки есть все в описании. Желаю вам счастья, здоровья, любви, удачи и всего самого наилучшего. До скорых встреч. Пока-пока.